Чеське телебачення, Шумавське слаття, представляє серіал Аж на верх поледник, Мадла і Туп. Найде хто бля. Як Мадла з Тупом заблукали. Найде хто гляда, не тебе і себе. А гэта яшчэ што, толькі гасцей мне тут не хапала, спалохаўся заяц і паскакаў хавацца. Туп шукаў зусім не здабычу, а страчаную сяброўку. Там, дзе ёсць заяц, дакладна не будзе мадлы, падумаў ён і вярнуўся назад. А мадла ў гэты час бегала па лесе, як угарэлая, і пачынала сапраўды баяцца за Тупа. Куды ён схаваўся? Можа, ён надумаў гуляць у хованкі? У густым лесе малы рысік знік, як іголка ў стозе сена. Дастаткова абысці некалькі дрэваў, пралезці паміж камянёў, пераскочыць магутны корань і ўсё. Тупу забалелі ногі, таму ён лёг у мох і чакаў. Мадла была яшчэ шчанём, але шчанём паляўнічага сабакі. Яна бегала так доўга, пакуль не ўчула сляды сябра, нешта заварушылася. Так Мадла і Туп зноў знайшліся. Назаўтра ў ранку Аліш вярнуўся на месца, дзе зніклі Мадла і Туп. «Як жа я знайду ў шумаўскім лесе рысяня са шчанём?» – уздыхнуў ён. «Найперш я паўсюль развешу аб'яву, што яны згубіліся і як выглядаюць, і нумар тэлефона, каб людзі маглі мне паведаміць». Толькі прачнуўшыся, Мадла з Тупам пачалі гарэзаваць. Кожны па-свойму. Мадла па-сабачы глэмала рысіка зубамі, а Туп па-каціннаму выпускаў кіпцюры. Але не ўзапраўду, каб не было балюча. Ой, па дрэве паўзе нешта чорнае. Не надта ўежны сняданак, але для пачатку сыдзе і жук. Раптам Туп заўважыў палёўку, і ў ім тут жа прачнуўся драпежнік. Першыя спробы былі досыць няўмелыя, але ўрэшце паляванне ўсё ж удалося. Ён хацеў тут жа з'есці сваю дабычу, але дзе там, замест мышкі, злавіў шышку, ды яшчэ такую брыдкую і калючую. Вось табе і маеш. Мадла з Тупам у лесе хутка асвойталіся, хоць часам і не маглі прыйсці да згоды, у які бок выправіцца. Туп, як кожная котка, не любіў мачыць лапкі ў расе і лепш хадзіў павольна, а Мадла ўсё хацела спаборнічаць у бегу.
На ускрайку лясной поляны мадла зауважила вушастую сову и, вядома, одразу ж почала брахать, а далекатным совиным вушам гэта не сподобалося. «Бяжите на поляну, там вам покажут!» Вухнула сова и полетела. И тут сябры як след не агледзеліся. Аднак мадла хутка адчула востры пах. Каму ён належыць? Туп убачыў дзіка першы і на ўсялякі выпадак застыў на месцы. Дзік не выглядаў як небяспечны самотнік, хутчэй як перарослы парсючок, але гэтага было цалкам дастаткова, каб іх спалохаць. Плакаты з апісаннем «Мадлы тупа» віселі па ўсёй Шумаве. «Раней ці пазней хто-небудзь маіх уцікачоў пазнае», – суцяшаў сябе Аліш. Калі «Мадлы туп» знайшлі павучыную паляну, сонца ўжо прачнулася. Кроплі расы сплялі з травы павуціння зіхоткі і аздобы. Магчыма, што валтузня нашых сяброў – спужала і лясных духаў, якія тут танчылі. У лесе трэснула галінка, і хутка пачуліся крокі. Мадла з тупам спалохаліся і пабеглі хавацца. Яны былі ўжо далёка, калі з лесу выйшаў заклапочаны Аліш. А што, калі гэта сляды мадлы і тупа? Ён глядзеў навокал, шукаў іх вачыма, але мадлы і туп былі далёка за ўзгоркам. Яны кіравалі да ручая, які зіхацеў у даліне. Пейсек, цо вычі, а штека, каму ж є тиху шлап? Кдо пак, а где на не чека, кдо бі ім дону ты кап? Ве стіну лопуху, висі то ве вздуху, кдо си то брусі драп? Фенка а коцурек, рисі, мадла а тяп?